Вітаю ўсіх, дарагія сябры! Вы калі-небудзь задумаліся, што хаваецца за дзвярыма з таблічкай «Школьны музей»? Сёння я хачу запрасіць вас не на доўгае падарожжа, а толькі на 5 хвілін. Усяго 5 хвілін, і я назову вам 3 важкія прычыны не праходзіць міма гэтых дзвярэй. Уявіце сабе, што гэта не проста пакой са старымі рэчамі. Гэта нямы сведка. Ён усё бачыў і ўсё памятае. Гляньце вакол. Вось гэта звычайная пацарапаная парта. Для нас драўніна, а для сведкі гэта дзённік. Ён памятае, як за ёй хваляваўся вучань перад экзаменам, як за ёй хтосьці сустрэў сваё першае каханне, а нехта вырашыў, кім ён хоча стаць. Затым падыдзіце да гэтага фотаздымку. Гэтыя сур'ёзныя твары, выпуск 1952 года. Сведка ведае імя кожнага. Ён памятае, хто з іх стаў вучоным, а хто доктарам ці настаўнікам. Ён убачыў іх першыя перамогі і першы смутак. А вось пішучая машынка «Масква» пачатку 40-х гадоў. За ёй 80 гадоў назад друкаваў свае працы ваенны карэспандэнт. Аб чым ён думаў у той час? Зайдзіце сюды, каб ператварыць маўклівыя рэчы ў галасы і пачуць, як яны размаўляюць з вамі. Кожны з нас часам задае сабе пытанне: хто я, дзе маё месца? Школьны музей – гэта і ёсць тое самае люстэрка. Паглядзіце ў яго. Вось я – вучань сённяшняга дня. У мяне ў руцэ смартфон, а ў галаве мемы. А вось пяро, якім так старанна выводзіла літары ў сваім сшытку ў 56-м годзе дзяўчынка Святлана, якая потым больш за 40 гадоў працавала настаўніцай. Вось яно, адлюстраванне 70 гадоў таму назад. Тоўсты падручнік, школьная форма, якую так не хацелася насіць. Вы ўбачыце, што аснова застаецца той самай. Тыя ж сцены, тыя ж хваляванні перад кантрольнымі, тыя ж мары. Розніца толькі ў дэталях. Музей – гэта не толькі пра тады, але яшчэ і пра цяпер. Гэта скрыня з сюжэтамі, якая можа запаліць у вас іскру. Можа, вы глянеце на малюнак выпускніка-мастака і зразумееце: я таксама так магу. Можа, вы прачытаеце даследаванне выпускніцы доктара эканамічных навук і захочаце працягнуць яе працу? Можа, вы проста прачытаеце лісты лётчыка-героя, які загінуў, абараняючы сваю радзіму ў далёкім 1943 годзе, і ў вас унутры нешта скалыхнецца? Дзверы з таблічкай «Школьны музей» – гэта дзверы ў будучыню. І яны адчыняюцца толькі тады, калі вы пачынаеце пытацца: а што б, калі я? Адчыні іх на 5 хвілін для таго, каб растлумачыць шэпт маўклівых рэчаў і пачуць гісторыю. Наш школьны музей – гэта не проста пакой са старымі рэчамі. Гэта нямы сведка, які чакае, каб пагаварыць. Гэта люстэрка, якое чакае вашага позірку. І гэта дзверы, якія чакаюць, каб іх адчынілі. Зайдзіце, сведка ўжо гатова расказваць. Ваша гісторыя ўжо тут пачынаецца.